Вітаем вас! У эфире «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календарі 13 ліпеня і далей у праграме. Вас чакае агляд адметных імпрэз міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Мы скучаем друг без друга, я и ты. Яркіх мерапрыемстваў дня сённяшняга. Анонс проектаў телеканала «Беларусь-3». Я для тебя построю дом, и мы с тобою будем в нем. Відэавандроўка ў Нью-Йорк і сустрэча з беларускім канкурсантам 26-го міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017» Ягорам Шаранковым. І пачнем з галоўнай. Сёння ў Віцебску урачыстай цырымоніі адкрыцця афіцыйна пачынаецца 26-й міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар. Цэнтральныя вуліцы Віцебска запоўняць артысты і музыканты, а на пляцоўцы каля летняга амфітэатра побач са сцягамі краін-удзельніц з'явіцца сцяг славянскага базару. У гала-канцэрце адкрыцця фестывалю прымуць удзел зоркі эстрады і майстры мастацтваў з Беларусі, Расіі, Казахстана, Малдовы, Іспаніі, Грузіі і мноства іншых краін-удзельніц. Таксама гледачоў чакае знаёмства з уладальнікам гран-пры 15-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурсу «Віцебск-2017» і удзельнікамі 26-го міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017». Дарэчы, усе асноўныя мерапрыемствы славянскага базару можна ўбачыць у эфіры нашага тэлеканала. Сёння ў 19 гадзін глядзіце трансляцыю другога конкурснага дня 15-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурса «Віцебск». А заўтра о 19 гадзіне прапануем вам тэлеверсію гала-канцэрта і цырымонію ўзнагароджання 15-го міжнароднага дзіцячага музычнага конкурса «Віцебск», што адбудзецца сёння. Творчая група праграмы «Калейдаскоп» таксама спрычынілася да мерапрыемства. Дзіцячы конкурс у Віцебску – гэта заўсёды вельмі яскрава. Спаборніцтва пачынаецца ўжо за кулісамі. У гэтай удзельніцы самая бліскучая сукенка, а ў гэтых танцорак самыя кароткія спадніцы. Беларуская удзельніца Маша Магільная адразу выйграла конкурс на лепшую касу і раскрыла сакрэт, як збіраецца перамагчы на конкурсе песенным. Для меня не важно, под каким номером я буду выступать, главное полностью показать себя. 21 удзельнік, 21 песня на розных мовах. Сёння юныя артысты выканаюць уласнай песні на роднай мове. Наша Маша написала свою давным-давно. Мы писали песню «Души так хочется светла» заранее, потому что мы знали, что мы хотим на славянский базар, и мы решили ее написать. А песню английскую Ареты Франклин мы сначала на отборе я пела песню «Who's Loving You» из репертуара «Пятерки Джексонов». Но потом мы решили то, что эта песня недостаточно сильна. Пачуць і гэтую і астатнія конкурсныя песні вы зможаце ўжо сёння. Вядома ж, на «Беларусь-3». Сёння, у дзень нараджэння народнага артыста Рэспублікі Беларусь Александра Ціхановіча, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду юбілейны канцэрт «Каханне лёс» Александра Ціхановіча і Ядзвігі Паплаўскай, які праходзіў на сцэне летняга амфітэатра ў 2006 годзе. Узгадаць імпрэзу, прысвечаную 35-годдзю творчай дзейнасці артыстаў і 30-годдзю іх сумеснага жыцця, можна сёння ў 12 гадзін 45 хвілін. Я для тебя построю дом, и мы с тобою будем в нем. Мечтать о будущем вдвоем, встречать рассветы. Акрамя таго, сёння ў Віцебску ў дзень нараджэння Александра Ціхановіча, які народны артыст заўсёды адзначаў на фестывалі, адбудзецца канцэрт памяці Александру Ціхановічу прысвячаецца. Тэлеверсію мерапрыемства можна будзе ўбачыць у эфіры «Беларусь-3» 16 ліпеня о 19 гадзіне. Плача душа і смяецца у маладым парыванні. У фестывальныя дні, акрамя музычных імпрэз, Віцебск прапануе гасцям атрымаць асалоду ад тэатральных сустрэч. Сёння ў драматычным тэатры імя Якуба Коласа публіку чакае лёгкая і светлая сямейная камедыя «Нявеста на пракат».
Хітраспляценне штодзённасці, знаёмая многім адзінота, хлусня ў выратаванне, любоў і нянавісць – усё ёсць у гэтым спектаклі, які раскрывае вечна актуальную тэму пакаленняў бацькоў і дзяцей. У галоўных ролях Владзімір Гасцюхін, Алена Проклава, Алеса Качар, Марыя Расказава і Вячаслаў Гугеў. У межах славянскага базару ў Віцебску сёння з вялікім сольным канцэртам выступіць святар, манах і музыкант, пераможца музычнага тэлепраекта «Голас» і раманах Фоцій. У юным узросце Віталь Мачалаў, гэта яго сапраўднае імя, вучыўся граць на фартэпіяна, спяваў сольна ў музычнай школе і дзіцячым царкоўным хоры. Марыў стаць кампазітарам і пісаць музыку для кіно. Зараз ён рэгент Свята-Пафнуцінскага манастыра ў Калужскай вобласці. Гэтым вечарам жыхары і госці Віцебска пачуюць песні, рамансы, а таксама лірычныя песні, балады і класіку сусветнай эстрады. І ў працяг фестывальнай тэмы у гонар народнай артысткі Грузіі Расіі Інгушэціі Тамары Гверцэтэлі падчас сёлетняга фестывалю на плошчы Зорак каля летняга амфітэатра будзе адкрыта яе іменная пліта з выявай кветкі Васілька, сімвала славянскага базару ў Віцебску. Выдатная спявачка, музыкант і акторка, уладальніца шматлікіх прэмій за ўклад у культуру і мастацтва, удостоена спецыяльнай узнагароды прэзідэнта Беларусі праз мастацтва да міру і ўзаемаразумення. У гісторыі фестывалю Тамара Гверцэтэлі стане 13-м лаўрэатам, якому ўручаецца прэстыжная прэмія. Са святочнага Віцебска перамясцімся ажно ў Амерыку. Паглыбіць разуменне гісторыі і традыцыйнай культуры блізкаўсходніх краін вырашылі ў Нью-Йоркскім метраполітэн-музеі. Куратары выставы жадаюць выправіць няслушнае разуменне пра гэты рэгіён. На выставе прадстаўлены творы мастацтва, а таксама розныя артэфакты. Яны распавядаюць гісторыю такіх краін, як Іран, Лівія, Самалі, Судан, Сірыя і Йемен. Задума куратараў дазволіць людзям лепш зразумець культуру краін, якія альбо ахоплены ўзброенымі канфліктамі, альбо пакутаюць ад дзеянняў тэрарыстычных груповак. Калі мы надаем увагу мастацтву, мы зможам выправіць памылковыя ўяўленні, стэрэатыпы пра гісторыю Блізкага ўсходу. Мы хочам паказаць, што ў гэтых краінах багатая культурная спадчына. Экспазіцыя старажытнага блізкаўсходняга мастацтва ўключае ў сябе больш за 7 000 экспанатаў. Сярод іх прадметы шумерскай, асірыйскай, вавілонскай і іншых культур. Каб глыбей пазнаёміць наведвальнікаў з традыцыйным мастацтвам і навукай Блізкага ўсходу, раз на тыдзень гіды метраполітэн-музея праводзяць экскурсіі. На малой сцэне горкаўскага тэатра сёння гледачоў чакае гісторыя пра сапраўднае каханне паміж дзвюма састарэлымі людзьмі – ён і яна. Спектакль Владзіміра Арлова і Яна Робіса, за гэтым псеўданімам хаваецца рэжысёр Барыс Луцэнка, заснаваны на ідэі знакамітай п'есы «Гульня ў джин» амерыканскага драматурга Дональда Лі Кобурна. У спектаклі ўсяго дзве дзеючыя асобы. Яго грае народны артыст Барыс Луцэнка, а яе – народная артыстка Бэла Масумян. Таленавітыя выканаўцы працуюць у цалкам розных манерах. Яна Лізавета па-станіслаўскаму максімальна сканцэнтравана на вобразе. Ён, Вільям, па-брэхту часта выходзіць з ладу, звяртаецца да залы, патрабуе апладысментаў. А тым часам на купалаўскай сцэне сёння даюць класіку, камедыю «Чайка» па матывах знакамітай п'есы Антона Паўловіча Чэхава. Але ж у мастацкага кіраўніка тэатра Мікалая Пенігіна атрымалася «Чайка» на новы лад. Усё дзеянне спектакля адбываецца ў прадчуванні апакаліпсіса. На фоне кадраў ядзернай катастрофы гучыць і знакаміты маналог галоўнай гераіні. Людзі, львы, арлы і курапаткі. І ў той жа момант людзі паводзяць сябе так, нібыта збіраюцца жыць вечна. Сварацца, мітусяцца, крыўдзяць і знішчаюць адзін аднаго. Варта адзначыць, што ў купалаўскай пастаноўцы «Чайка» ўпершыню гучыць са сцэны ў перакладзе на беларускую мову. Далей звернем увагу на самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня, фільмы, якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей. Пра ўсе кінанавінкі ў нашым наступным сюжэце. Кульмінацыя вялікага супрацьстаяння наступіла. На вялікіх экранах 9-я частка франшызы «Планета малпаў». Войска генетычна мадыфікаваных жывёл чакае новы выклік. Яны вымушаны ўступіць у смяротную сутычку з арміяй бязлітаснага палкоўніка. Хто цяпер будзе кіраваць на зямлі, людзі ці малпы? Вось у чым пытанне. Першы арыгінальны фільм гэтага цыклу выйшаў на экраны больш за 40 гадоў таму. Новы праект здымалі ў Ванкуверы пад працоўнай назвай «Схаваная крэпасць».
У кінатэатры выходзіць блокбастер ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Так сцвярджае рэжысёр аднайменнай стужкі Роман Валабуяў. Ліза, даведзеная да нервовага зрыву калегамі на абрыдлай працы, садзіцца ў машыну і з'язджае ў выпадковым накірунку. Слоган «А раптам быць добрай – гэта проста не тваё» наводзіць на думку пра развіццё крымінальнага сюжэту. Цікава, што фільм заснаваны на рэальных падзеях, запазычаных з крымінальнай хронікі. Кіно пануе і ў тэатры. Фільмы, якія жывуць у нашай памяці, кінагероі, разам з якімі спяваюць сэрцы і музыка, якая перамагла час. Усё гэта сёння прапануе ўзгадаць публіцы тэатр Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла» падчас прэм'еры тэатралізаванай канцэртнай праграмы «Сінема-шоу» песні любімага кіно. Гледачоў чакае падарожжа ў краіну хітоў з фільмаў «Гардэмарыны наперад», «Каўказская палонніца», «Брыльянтавая рука», «Дзяўчаты», «Саламяны кіпялюшык» і шэрагу іншых. Сёння гомельскі драматычны тэатр прадстаўляе публіцы вялікую шэкспіраўскую трагедыю «Рамео і Джульетта» ў пастаноўцы Олега Малітвіна. Падзеі, адноўленыя ў спектаклі, малады рэжысёр Санкт-Петербурга перанёс у постапакаліпсіс, дзе фантастычнае грамадства існуе па сваіх суровых законах. Пастаноўшчык адышоў ад канонаў, ён вывеў на першы план сямейнае супрацьстаянне і паказаў гісторыю дзвюх закаханых праз прызму трагічнай варожасці. Напрыканцы праграмы зноў звяртаемся да падзей міжнароднага фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Заўтра на сцэне летняга амфітэатра стартуе міжнародны конкурс маладых выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017». Мы сустрэліся з нашым прадстаўніком Ягорам Шаранковым напярэдадні ў Мінску і даведаліся, як ён збіраецца адстойваць гонар роднай краіны на фестывале. Егор, здравствуйте. Представлять Беларусь на конкурсе исполнителей эстрадной песни «Витебск-2017» мне кажется очень ответственно. Насколько уверенно себя чувствуете? Буквально еще месяц назад я как-то спокойно относился, я все распределил, что я должен сделать, и мне так было четко все прописано. И абсолютно не было какого-то волнения, что скоро такое ответственное мероприятие, конкурс. Но чем ближе подходит эта дата, я понимаю, что второй раз Гран-при будет завоевать не так-то просто, но я все же постараюсь приложить максимум усилий, чтобы достичь этого высокого результата. Главное в этот момент взять себя в руки и просто дать себе установку на то, что все хорошо и все идет так, как нужно. Возможность покорить Славянский базар исполнители считают серьезным этапом. В чем важность этой ступеньки для карьеры певца? Это масштабный фестиваль, это большая аудитория зрителей. Это, безусловно, большая ответственность, так как представлять честь страны, это очень важно, и не хочется опозорить страну. Для каждого музыканта побывать на этой большой сцене в режиме прямого эфира – это очень важный опыт. И я пришел за этим опытом, ну, конечно, чтобы показать себя и свое творчество. Как подбирали репертуар? Я его выбирал очень долго, потому что к репертуару я всегда очень скрупулезно отношусь. Хочется, чтобы это были равнозначно сильные композиции. Я очень уверен в каждой своей композиции. Думаю, что я выйду абсолютно уверен на сцену и сделаю все на 100%. А в полуфинале я буду исполнять забытая уже песня. Слова и музыка народные. Ее исполняли песняры когда-то. Но у нас будет авторская аранжировка полностью. И получилась очень крутая песня. Жду этого момента, когда я уже ее исполню, потому что в голове уже представляется этот образ, как я буду вести эту эмоцию. И мне хочется испытать вот это ощущение, поэтому очень жду. На первый конкурсный день я буду исполнять песню тоже на белорусском языке «Крыжи». Эту песню написал Игорь Васильевич Мельников. Слова Янки Купалы. Очень серьезная песня, баллада. Я ее буду исполнять с оркестром Михаила Яковлевича Финберга. Финальное мое выступление, третье. Это будет мировой хит, песня легендарной группы Queen «We are the Champions». А как исполнить мировой хит по-своему, но в то же время ничуть не хуже? Мы полностью поменяли аранжировку, то есть полностью поменяли форму. Это будет абсолютно неузнаваемая песня. Люди сразу, я думаю, вообще не поймут. Получилось очень круто. Мне кажется, это один из лучших кавер-версий будет этой песни. Вы солист Национального академического концертного оркестра Беларуси под управлением Михаила Финберга. Обращайтесь ли к маэстро за советами, за поддержкой? Безусловно, он очень много мне подсказывает, направляет, помогает, так как у него очень большой опыт. И, конечно, я хочу благодарность большую выразить заслуженному коллективу Национальному академическому концертному оркестру Республики Беларусь за их поддержку, потому что все музыканты безумные профессионалы, которые тоже привносят свой вклад в это общее дело. И
все будет просто круто и получится безукоризненно. Спасибо вам большое. Конечно же, желаем вам только победы. Будем держать за вас кулачки. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».